Прямо Калі ты пачаў маляваць? трэба было з фармальных прычынаў. А твоя майстэрня находилася побач з цэнтральным? І у тебя Гэта менавіта проста як бы развіццё маёй тэхнікі, майго стылю, што такое. Я мастак, я ўсё раблю не так, ну адкуль ж у мяне гэты красны пятак. Вітаю, шановне господарство, ви на подкасті «Каляки-маляки» і сьогоднішній гостях у нас Серафімус. Серафімус у нас відомий тим, що він був вучнем, був студентом Менської академії мистецтв. Белорусской и одной академии мистецтв у Беларуси. На жаль, у Польши этих академий у каждом городе великим есть. Мел некалькі выставаў у Беларуси. Так само удзельнічаў у мінулым годзе у словацкай рэзідэнцыі і так само ўжо за свой кароткі побыт у Польшчы успел паўдзельнічаць у цэлых двух вялікіх выставах у Вільні і ў Варшаве. Ну, у Вільні яшчэ до майго як бы пераезду ў Польшу у Вільні адбылася. Яна таксама май год уже прайшоў, у маі мінулого году была выстава, яшчэ да пераезду. Слухай, а распавядзі, як ты пачаў маляваць? Мне завжди задаюць такое пытанне журналісты, таму я задам яго табе. Чаму ты пачаў маляваць, Серафім? Як гэта адбылося? Ці ты маляваў з дзяцінства, ці ты што-то тебе стукнула в голову? Ну, я не ведаю, это вельмі такое складанае пытанне у тым сэнсе, што большасць мастакоў ўсё ж такі, я думаю, я мяркую, што большасць яны ўсё ж такі пачынаюць маляваць з дзяцінства. Я ў сэнсе пра такіх як бы мастакоў, у якіх ёсць непасрэдна спецыялізаваная адукацыя, да? А не такіх, якія самі потым, самі ўжо ў сталым узросце вырашаюць маляваць. Яны пачынаюць маляваць таму, што яны трапляюць у нейкія навучальныя установы, хутчэй за ўсё. Не абавязкова таму, што як бы яны самі гэтага прагнулі, таму што ўсё ж такі нейкі ўплыў на нас бацькі маюць, да? Як бы у меня менавіта такая гісторыя, што мяне далі у навучальную установу, да? Як бы я вучуся ў гімназіі каледжу мастацтва, вот, в Мінску. Гэта ёсць у нас такіх 3 галоўных каледжа, і Глебаўка, Ахрэмчыка, і яшчэ вот 3 мой. І там таксама, як і у Ахрэмчыка, гімназія каледж мастацтва. Вот. То бок у нас ўжо як дадатак да звычайнай школы ці гімназіі былі ўжо спецыялізаваныя як бы урокі, пары па малюнку, жывапісу, кампазіцыі. І нават па іншым дысцыплінам. То бок гэта вынікала у цябе з таго, што ты проста з дзяцінства ў школе займаўся тым, тому што гэта трэба было з фармальных прычынаў? Ну, па сутнасці, мяне далі у гэтую школу 9-10 гадоў, і я як бы не быў такім паўнавартасным, як бы, да, асобным узросце, самасвядомкай, да. І як бы я маляваў, таму што гэта было ў школе. Ты ж матэматыку вучыш, таму што гэта ў школе. Ці там гісторыю, фізіку, што-кольвек, да. І праз гэта як бы я пачаў гэтым займацца, але што важна, да, ты задаў такое пытанне, калі ты пачаў маляваць. Я б яго трошку па-іншаму перафармуляваў, калі ты свядома ўжо пачаў маляваць, да, таму што ты менавіта гэтага захацеў. Да, вось гэта ўжо зусім іншае пытанне, да, якое насамрэч важна, таму што вельмі шмат мастакоў прафесійных, так? Яны пачынаюць маляваць, як бы, могуць не пачаць нават маляваць у гэтым маім сэнсе, самасвядома, да, таму што яны нават у вышэйшых навучальных установах, да, акадэміі ці там, не ведаюць, там іншым універсітэце, там архітэктурным, не ведаю, не важна, да, дзе хаця б вучаць маляваць. Яны шмат часу як бы малююць, таму што гэта трэба, і потым яны перастаюць маляваць, таму што
вучоба вельмі траўматычна, і гэта проста была адна вялікая траўма, таму што іх нібыта прымушалі маляваць. Гэта ў мне адбылося, калі я ўжо вучыўся ў сваёй гімназіі коледжа, але ўжо на стадыі коледжа. Дзесьці можа нават трошку раней, я ўжо дакладна не памятаю, да? І калі я ўжо пачаў рэальна прагнуць нават таго, каб навучыцца стаць, можа, мастаком, ці дызайнерам, ці архітэктарам, да у мяне не было такого дакладнага ўяўлення. Але гэта дзесьці адбылося так. Я зноўку ж падкрэсліваю, што менавіта прафесійная нейкая не прафесійная, а свая сталая зацікаўленасць у гэтым. Як ты абраў для сябе матэрыял, якім ты малюеш? З матэрыялам гэта вельмі цікава. Мне, увогуле, я трошку, можа, пашыру гэтую тэму. Я люблю паразмаўляць на нейкія такія свае адчуванні ў сэнсе тэхнікі, ў сэнсе руціны. Я трошку пашырю. Я ўвесь час хацеў менавіта жывапісам займацца, але з рознымі, так бы мовіць, рознымі ідэалагічнымі падыходамі. Калісьці мне падабаўся Пікассо і мадэрнізм, калісьці мне постмадэрнізм падабаўся, калісьці мне падабаліся перадвижнікі, расійскія, все такое, І я, у пэўных часах быў зацікаўлены ў гэтым. Але заўсёды мяне цікавіў менавіта жывапіс, наколькі я сябе памятаю. Але доўгі час, мне шмат хто казаў, і я з гэтым абсалютна згодны, што я хутчэй успрымаўся як чувак, які круто малюе, а не круто піша жывапіс. І гэта мне трошку... А ў чым розніца? Я думаю пра ўспрыманне свету, я не магу... Я паспрабую патлумачыць, у гэтым сэнсе ты ўспрымаеш... У кагосьці ёсць талент да колеру прыродны, у кагосьці ёсць талент да ўспрымання тона, формы, да, і все такое. Я хутчэй, жывапісец, як мне спрабавалі данесці, да, мае настаўнікі, ці хтосьці яшчэ, жывапісец, у яго праз колер усё ідзе, да, графік, у яго графік, рысавальшчык, да, у яго ідзе ўсё праз адчуванне формы, тона і все такое, так? І праз гэта акурат... Я реально так сам лічу пра гэта. Але я ўсё роўна хацеў, спрабаваць больш у жывапіс развівацца. Вот это так прагнуў прям. Да. Что я не бачу, мне не падабаліся маштабы графікі, да? Мне не падабаліся тэхнікі некаторыя графічныя. Хаця я люблю, часамі я вельмі люблю бескалеровыя картинкі зрабіць, все такое, да? Например, я аўтапартрэты. Не толькі аўтапартрэты, у меня быў перыяд, калі я вельмі любіў такія вельмі дакладныя ў сваёй стылістыцы інтэр'еры маляваць. Просто прыходзіў у кавярню, яшчэ кудысьці. Садзіўся, 3 гадзінкі маляваў сваімі штрышкамі з інтэр'ера кавярняў ці іншых штук. І я, калі я вучыўся у каледжы, я спрабаваў і варшу, і акрылам, і алеем. Тады яшчэ ўсё на зусім такім узроўні вучняў, студэнтаў было, да, і я не магу акрэсліць свой перыяд, што я звыкся да нейкай тэхнікі. А калі я паступіў в акадэмію, там все, я паступіў не на жывапіс, я паступіў на манументальнае мастацтва. Гэта фармальна, там ёсць і жывапіс, і графіка, таму што там шмат чаго про тон, про композицию, про форму и все такое. А живопись, там колер, конечно, да? Ты не можешь какие колеры подбирать на сушильщину строку.
Там все в гэтым сэнсе было наладавана на самую типу зручную для того, каб 1000 разоў перамалёўваць матэрыял, гэта акрыл, конечно. Ці, хто хацеў, там займаўся тэмперай, напрыклад. Для тэмпера ж таксама. Ну, тэмпер не самы папулярны матэрыял. Тэмпер не самы папулярны матэрыял, і яна патрабуе как бы цярплівасці і запланавання працы, бо як нас вучылі маляваць тэмперы, то ты можаш пакласці першы слой, трэба плоска пакласці колер, каб ён быў... Ну да, у мяне ў гэтым сэнсе вось гэта усідчывасць... Каб ён быў аднародны, можна класці зараз толькі 2 слоі, і наступны слой там мінімум праз дзень, а то лепш праз тыдзень класці. І, напрыклад, тыя працы, якія рабіў тэмперы, они былі зроблены толькі ў рамках там аднаго прадмета, дзе мы якраз малявалі. Ну вот да, і мне такое не вельмі як бы спадабалася. Да, вось гэта неусідчивасць у меня была, але я жорстка забіўся, мне спадабалася акрылам штосьці рабіць. Я рабіў такі паўжывапісны, у сэнсе, што калі, ну, наколькі я успрымаю гэта ўсё, калі ты займаешься як бы жывапісам, ты як бы на форму, на кампазіцыю глядзіш, але форму трошку можна як бы на другое месца ставіць у сваіх прыярытэтах, і праз гэта... Колер дазваляе. Да, колер дазваляе штосьці схаваць. А я менавіта працаваў тады і з колерам, і з кампазіцыяй, ну, такой манументальны падыход менавіта, да? Калі табе трэба канкрэтнае там рэч выбудоўваць, выбудоўваць, прадумваць і ўсё такое. Ой, я запалю свечку. Было прикольно. Шановне господарство, зараз ми знаходимося у гостях у Серафіма. Вітаю. Вітаю, ще раз. І ще Серафім покаже нам свою майстерню, яка так само знаходиться у гэтай кватэры. І ми поглядім на його працовний побут і на його праці. Так, зараз можна буде поглядіти на мою працю, я щось розповіду. Вот. Вот. Ну що, показуй. Так, ну чого почнемо? Ну ось я почну з гэтых маленьких прац. Тут яны зусім маленькага памеру, як можете бачити. Тут у меня была... я вырашыў зрабіць сабе такой нібыта челлендж, нібыта серыю такую. Вось у меня быў скетчбук адзін, да? Вось ён такого памеру, такой таўшчыні. Там 80 сторонок, я гэта ведаю, што там 80, собственно. І я зрабіў такую серию, я маляваў кожны дзень по одному партрэту, як бы. На працягу 80 дзён. Вот. І гэта было на памежжы 23 і 24 года. Я дзесьці пачаў так напрыканцы 20 кастрычніка. Скончу напрыканцы ўжо студзеня 24 года. Вось, я кожны дзень, ну амаль кожны дзень, было такое, калі я зусім там не траплялася, не хапала часу, тады я ўжо не рабіў партрэцікі, але я заўсёды як бы кампенсаваў за кошт ці дня перад гэтым, ці дня пасля гэтага. Вось, напрыклад, ну ты не будзеш хутчэй за ўсё 1 студзеня маляваць, вось, ці там у які яшчэ дзень, да? Ну слухай, калі вельмі хочацца. Ну, калі вельмі хочацца так, але бывалі дні ўсё ж такі, ну, ты не настолькі, як бы, машына, але вот... Але вось 80 партрэтаў за 80 дзён было. Вось. Тут толькі рэшткі, якія засталіся, да? Я дзесьці ўжо каля паловы прадаў ці падараваў. Напэўна, дзесьці так, з гэтай паловы 10 траціну я падараваў, дзесьці 2 трацінкі я прадаў. Чтобы было таким дастаткова... А по часе колькі займаў такі партрэт? Ну, по-рознаму, былі зусім хуткія. Напрыклад, напэўна, самыя такія хуткія былі там па хвілін 15, можа. А самыя такія дорогія, можа, так, гадзінкі паўтары. Ну, прыблізна вось у гэтым дыяпазоне. Там, ну, паміж паўгадзіны і гадзіны вось так вось усё малявалася. Вот. Тут толькі рэшткі, да, чаму яны як не скетчбук, таму што ўжо штосьці прадалася, ты вырываеш, штосьці афармляеш, можа, камусьці. Да, на нейкі выставы афармляў, не афармляў,
яны такія розныя ўсе па колерам там дзесьці, хаця мне говорят, што аднолькавыя, но я спрабаваў па-рознаму рабіць, да, як бы таксама. Вот, дзесьці браў рэальных персонажаў, дзесьці нейкія там просто фоткі з інтэрнэту. А з галавы пытаўся? З галавы таксама было, да. Рознае было, да, але ўсё ж такі усе гэтыя партрэты, яны трошкі неяк як бы ўжо пераасэнсаванне тых фотак там ці людзей. Ну, то бок я не в лоб як бы рабіў, да. Всё гэта... Таму што гэта мне не цікава. Мне цікава ўжо пашукаць штосьці там іншае па колеру, па форме, па, не ведаю, па малюнку, фактуры, тэхнікі і ўсё такое. Вот, так, далей. Ну, тут просто нейкія скетчы пастэллю, якія я рабіў літаральна, можа, там, з пачатку 23-го года. Уже за 2,5 гады штосьці паднакапілася з гэтых скетчаў. Таксама дзесьці штосьці у меня з гэтых вельмі любяць набываць часамі, таму што чамусьці некаторым я вядомы хутчэй як нейкі чувак, які пастэллю малюе і все такое. Да, асабліва вось часамі люблю аўтапартрэты маляваць. Вельмі люблю свае аўтапартрэты, колькі іх зрабіў? Я не ведаю, я памятаю, я дзесьці лічыў там, калі мне было 18 гадоў, на той момант уже, можа, 100 была, я зараз не ведаю. Зараз яшчэ больш, там, у разы. Вось, таму што калі хочацца там памаляваць чысці твар, да, галаву, то хутчэй за ўсё ты... Ну, і калі нема натуры пад бокам, да, у цябе ёсць заўсёды ты, люстэрка там, вот. Наш настаўнік па малюнку казаў, што таксама сябе вельмі шмат маляваў, каб практыкавацца. Да, гэта не нейкая там, типу, мания величия, просто, типу, такая необходность местами, да. То есть тут Ну, бачиш, з емоцій граєшся. Автопортрети, да, з емоціями некими, там, щось, колір, форма, може щось таке, так само на підставі моєго, якби, Вот это вот. твара, да, було. Просто перестаєш, якби, хотіти малювати щось, ось, якби, нібито там, такое больше-меньше реалистичное, да, а хочется такое вот, типа, больше экспрессивное действие. Вот. Портреты в основном, да, якби ты тренуешься. Вот, здесь есть натюрморты некие, яны будут что-то или не так шмат. Вот. Ну что ж, можем до живописи перейти, там без Давай. да? Вось, якби у мяне есть таксама вялікія працы, але пакуль што якби нема магчымасці іх паказаць так нармальна. Я вось пакажу некаторыя эскізы, дзесьці штосьці рабіў раней, дзесьці пазней, вот. Вось гэта якби за апошні якби год, літаральна, за 1,5 гады можа, да? Вось да нейкіх вялікіх прац. Вось гэта вот ёсць дакладна такая ж вось вялікая праца у мяне ёсць. Такая вот там, такая панорамная, там 1 до 2 пропорция, ну здесь там праца 240 на 130. Вот такая вот с моих живописных серий. Вот это я не зрабіў яшчэ, але вот такой мне падаецца такой добрый эскіз вось ёсць. Это акрыл ці алей? Не, я ўсё алеем раблю. Я не люблю акрыл, насамрэч, потому что ён его, на мой погляд, пакуль што да яго менш нейкага такога. Я ніяк не навучыўся яшчэ рабіць з ім такіх тэхнічных нейкіх штук. Вось. Дзесь такі зусім скетчавыя такія штукі, якія не маюць нейкай канкрэтыкі зусім. Але таксама у іх ёсць нейкая там экспрэсія, пошук колераў і ўсё такое. А вось гэта мне, напрыклад, не падабаецца, але мне падабаецца я вельмі. стараюся захоўваць. Да, і ён зусім такі, якби, на мяне не цікавы, сіметрычны зусім. Все колеры дзесьці, якби, зусім шмат. Я люблю таксама дастаткова ўсё прынцыпова па колерам. Я восток.
Што гэта за працу, якую ты робіш? Гэта такая як бы трошку праца натхнённая адним сном. Я трошку хуценька буду вось як бы думаць, як канкрэтней гэта сон як бы апісаць сам сабе, вось гледачам. Таму што вось гэты будыначак, ён прысніўся мне ў выглядзе аднаго месца у Беларусі, якое тыпу ўжо не існуе па сутнасці. Але яно прыснілася, як вось гэта месца як бы якое як бы з Беларусі перамясцілася. Куды? Ну, типа, умовно, як у міграцію, я не ведаю, як это дакладна вось пераказаць, да? Але вось такой мне сон быў, я хацеў бы яго ажыццявіць трошку. Это першы такой мой вопыт зараз вось гэтым як бы сном, які ты пераўтвараеш у працу потым. Да, нейкай такой як бы спробай. І вось я спробую зараз. Тут такі дастаткова часто сустракаючыся матыў. З балотам, так, з багнам, з нейкімі затопленымі прасторамі, увогуле з будынкамі, дзесьці нават з гэтымі соснамі, якія таксама дзесьці можна частенька сустрэць у маіх працах. Вот, так что да, вот такая штука. Ну што, Серафім, дзякуй вялікі, што паказаў. Будзем вяртацца ў студыю. Так? Ну, давай перейдем до твоей... Давай поговорим про твою резиденцию в Трнаве. Як тут ты потрапил? Ну, ты ж еще в Беларуси жил и еще вернулся потом. Так, я живу в Беларуси, все правильно. И да, я подался просто на резиденцию, якая была для белорусских мастаков. Это была твоя первая резиденция? Заметрой, такая прям профессийная. Не, это была другая. Я был в Варшаве еще в конце 23-го года. В конце лета 23-го, я бы так сказал. Вот. Але там був такий достатково студентський пленер, який мені не сподобався, чесно кажучи. Вот. Але, ну, я не хочу его узгадывать, чего. Ну, добре. Просто что, скажем, да, у меня не первый опыт по малюванию у незвыклых, так бы мовить, обставинах. Ты ось, Тернава. Тернава, да. Это была резиденция для белорусских мастаков, я на ней подался, и меня приняли. Там был один. Да, я был один, але мне чогось стало час подавалося, що я все ж таки буду не один. І коли я запитався у кураторки, яка вирішала, да, що я, наприклад, поїду, а не інші мастаки. Вот, да, и она мне сказала, что я буду один. И все такое. Як тобі одному малювалося? Малевать я только могу один, не больше. Да? Я вот зараз сижу, и мне невидимо подобается, что у меня замалевается. Размовляет нам треба. Что? Ну, да. Многозадачність треба включати. Ну да, типа того. Потому что я вельми великий такий прихильник, якби повновартісного погруження у працю. Навіть музику не слухаєш? Ні, музика це інше. Це така вже якби невербальна. Я би так сказав. Я може не вельми коректно, в сенсі там фізично використовую слово невербальне, але типу, да. Музика це така якби вже не... Музика, вона якби підтримує твої емоції, там, відчування некое, да, і все таке. Вот, плюс гэта аккурат мне наоборот комфортно. Да, мне было якби працаваць было супер, потому что я якби был один у максимально комфортных умовах. Максимально комфортные это які? Да, я зараз скажу. Давай ти опиши спочатку свою менську майстерню у тезисах хутенько, і потім описуй Барановий з Тернавой, да? Так. Окей, так. По-перше, Тернава невеликий городок. Местечко, ну ладно, ввогуле для Словаччини это регіональний центр, тому що Словаччина там
такого 3-4 рази менше, ніж Білорусь, там відповідно разово 7 менше, ніж Польща. Вот. Ну, вона майже така ще в Чехії. Ну так, да, да. І типу там був невеличкий городок, але умови були суперські у мене. У мене майстерня була у Мінську якби достатково велика і комфортна, тому що ми її ділили з одною знайомою, але типу я на шмат більше туди приходжу. Вот, і все таке. І у нас був такий двохпокойовик, нібито, перероблений якби до майстерні. Тобто там було 2 особних покоя, які ми ділили. Ти в одним, я на Ну, другому. типу, так, так. Там була така підсобка, яка, я міркую, кухня, типу, була раніше. Ну і все, цілком так. Ну, і ще ти казав, що там у інтерв'ю, які ти давав Словаччині, що там у вас був бардак, а у Словаччині була прям чиста студія, нібито... Так, так, я зараз розкажу. Ну так, ну, якби мистецька майстерня, коли ти хоча б трохи сутикався з цим. Конечно. Ні, ну я не для тебе говорю, так. Ти це зрозуміло, так. Коли ти хоча б трохи сутикався з мистецькою майстерні, то це завсёди типу некий бардак, тому що мистаку, як мінімум, незручно там кожен день прибиратися, йому зручно покинути типу фарбу на розкидання по підлозі, да, как завтра, чи там максимум послезавтра, прийти і почати якби... Одразу до праці. Так, одразу до праці, без розкладок і все таке, да, і про це, конечно ж, така сталая майстерня, вона якби, вона худше буде така брудненька трохи. І це такі нормальні працівні процеси. Так, а в Словаччину я приїхав у такі умови, коли вони тільки зробили там у себе там якби невеличкі. Ну, в інтерв'ю було написано, що ти був першим дільнішов у этой майстерні. Так, я про это и хотел сказать, да. Там невеликий, в самом центре Тернавы, это невеликий якби комплекс культурный. Там есть бар, есть радио, есть невеличкая галерея, есть суполка майстерню, эко-майстерню. Есть культурная простора Малый Берлин называется. Напевно, по-словацку Малый Берлин, я говорю, не пам'ятаю докладно. І ось якби резиденція була для цієї організації. І вони в цьому комплексі була реставрація невелика, і вони побудували, типу, там у програмі цієї реставрації їм побудували, типу, такі трьохповерховик, які входили в цей комплекс. І я, можна сказати, займав від поверхових, які ввогуле з нуля були побудовані. Просто як прибудова до високовитого комплексу. Да, не на першому поверсі була майстерня, і на другому, третьому була... Жилье. Да, жилье було. Моя квартира, апартаменти, два. Вот. Ти там зробив 3 праці? Так, я зробив 3 праці, і ще кілька маленьких скетчів, звісно. Вот, я не зараз тут. Але тут я покинув їх певний час тому, коли я ще вертався зі Словаччини в Білорусі. Тому що я був на проєкті, я тут їх покинув, і вони зовсім у мене зараз. Як ти їх транспортував? Ну, я просто рулон скатав, да. Я не пишу не на подрамниках зараз, я пишу, якби, просто примацовую до стіни полотно, яке просто в рулоні загрунтоване, такі ось продаються у свободному доступі, да, і якби, вот. І, до речі, у Білорусі таких полотнів нема. Так, такого меня тут это как вельми здивило, коли я сюди переїхав. В Білорусі нема полотна такого поміру у продажу. Може, типу, десь там на конкретній фабриці на замову тобі і зроблять, але типу, просто так ти не знайдеш. А в Європі тут спокійно можна знайти рулон полотна, який у ширину типу, там, 2,10, ну а у длину ти хоть 10 метров. Хоть да? километр. Ну, не километр, но я думаю, 10 метров спокойно можно, да, зробити.
Вот, і да, якби така можливість була, я ведаў, што такія палотны прадаюцца заранее, да, якби, і праз гэта акурат таксама паспрабаваў у гэтым сэнсе. Выставу увидели. Як выглядало, як тобі повідомили про те, що ти перемог і увогуле сам процес організації? Ой, ну вообще, гэта все з моєї ініціативи почалося. Так. Ну, не виключно з моєї ініціативи, але я написав, типу, дівчинки одної, яка там працювала, і пропонував, типу, давайте, ну, типу, я бачу, що у вас, типу, там, приїжджають мастаки, навіть ті, хто живуть в Білорусі в даденому момент, да, тому що так. я, якби, тут на даденому момент тільки 3 місяці, там, да. Вот, і все таке. І, якби, я написав этой девчонке, она типу там чи то арт-менеджер, чи то проджект-менеджер, я не зовсім якби розбираюся у конкретних там становисках, да, як це по-польськи звучить. Вот, і... Певних посадах? Ну, посадах, вот такое, да. Да, посадах. Вот, я ей написал, и она сказала, о, мы аккурат открываем, типу, конкурс на днях, типу, на выставку. Давай подавайся. Теперь, о, нормально. Подався і, якби, виграв конкурс, а конкурс був в супольні з відомим Крісалі Смегом. Вот. Це про мистецтво. Так, так. Саме, якби, Мистецтво. поширене Мистецтво накриване. про білоруське мистецтво, мені да. Тому що там, да, підписується обов'язково на Крісаліс, так само, там шмат цікавих мастаків. Я в певний момент, коли я ще не зовсім, якби, ведав когось в білоруському мистецтві, я ж шмат так само, якби, про Крісаліс Смег. Можна ще про колектор довідатися. Ну, коллектор, да, там можно... Ну, как якби коллектор, там треба заходити, шукати конкретних мастаків, а тут можна просто побачити пост з цікавими працями. Да, мені прийшла вистава, але, типу, вистава у культурних просторах – це така специфічна штука, да. А вистава у кав'ярні, там, Ну, да, чи в книжних крамах. Так. Я акурат про розные гэтые все штуки, да. У меня и в Марксе висели работы, вядомая, как бы так само, кав'ярня слэш книжная крама у Мінску. Вот. И все такие штуки, да, они специфичны, потому что это все-таки не про... Ну, это место не предназначено. Да, оно не... Да, как там висели картины. Все правильно, да. И про это могут певные, якби, быть перешкоди для мастака, як такового. Ну, что этой картины воспринимаются больше как фон места, чем кончатковая мета, на яку приходить. Так, все правильно, да. І, на жаль, так, але це така простейшая можливість показати, зробити хайп, да? Ну, так. Вот, тому що з галереї треба, типу, ніяк... Адмысловість. Да. И все такое. Это так, ну, это простей, это так достатково незалежно можна знову зробити, да? Демократично. Ну, саме демократичне це у графіті. Ну, напевно, я, якби, монументальним мистецтвом у своїм незалежним мистецьким шляху поки що не займався. Да, напевно, так. Ну, який у тебе підход? Ти на кожній виставі виставляєш різні праці, чи дозволяєш собі виставляти ті ж самі праці в інших городах? У мене достатково все складано з гэтым, тому що, якби, да, знову ж гэта простори, я не вельми про концепцію, а не просто про... Ну, да? Про супольність. Да, я не про супольність і все таке. І ти можеш, якби, тобі не треба робити там конкретну тематику этой, да, вистави, все таке, да? Чи навіть коли ти зробиш, ніхто особливо не буде звертати увагу на все це. Вот, і про це акурат ти можеш робити різні конструкти зі своїх праць, да? Непосредственно вже під простором, не під концепцію, якби то було там
у звичайної європейської галереї, да? Приватно, ну, наколькі я розумію. Да? Вот. І гэта трошку і дае свабоды, і трошку дае, якби, значить, мне трошку гэта не падабаецца, тому што ты кожны раз мусиш, якби, ісці на кампраміс з самим сабой, тому що ти хочеш выставить нечто супер свежее, как глядаш побачу штосьці свежее, а яно ці то не прыстасоўваецца да памяшкання, ці то ты не можешь его привезти, там, як я у Вільні привозил только маленькие працы. Ну да, там, блин, в Кредкалчер бы максимум только одну працу бы повесил. Да не, одну я не повесил, потому что там их и канавки стоять, и там... Я кажу максимум одну працу. Нет, нават одну не повесил бы, честно, да. И типа, это все складано, и мне хотелось бы, конечно, некого такого, ведаешь, размаху. У меня был такий размах у Словаччині, у меня был Open Art Studio в Словаччині. Але якби там специфічно було у сенсі тим, що там як маленький город, ніхто особливо... Там я і так уже усіх ведав, хто... Тому що якби я наприкінці зробив, я усіх культурних, там, мастацьких, де я йшов, так чи інакше вже ведав. Усі ти ж з ними прийшли, ми з ними потусили і розійшлися. Да? Все. І през гэта, якби, гэта трошку інша ситуація. Уже була на музичному сенсі. Калі б можна було там зробити по-білоруськи нейкай, да, там, історію. Перед тем, как мы перейдем до выставы Midspace, я хотел бы с тобой просто нагадать про такую организацию «Хаурус умовной интеллигенции». Ну, гэта не со мной. Бачите, да, і все ж таки фактично щось дотичуся до цього. Ну, якби, я не я дотичуся, але гэта якби така тусовка прикол худший, да? Яка складається... У перших літерах назви вже заключається прикол. Так, але можна абревіатуру зробити гэтых трьох слов «Хаурус умовної інтелігенції». То вже зрозуміло, да, що отримається. Да, що таке отримається. Вот. І це така, якби, да, юмористична хутчэй назва. Я просто влівся в тусовку, і гэта больш про літературу, я все ж таки візуальним мистецтвом займаюся. Вот. І якби я хутчэй там знайшовся, гров, все такое, а не щось таке, хоча якби так. Але вкратце розповіді, що, принаймні, що ти там робив. Ці, що хлопці робили, і ти додав своїм мистецтвом у... Ну да, я якби зробив ілюстрації на некоторі штуки. Наприклад, на книжку Тимурку Делішинова «Значні дні», вот, яка недавно вийшла. Купляйте, читайте по культуру. Так. Хутка буде презентація в Познані, в Вільні, здається. Ну, гэта цалком все такое, что можно было побачить, что я робил з ребятами. Ну, конечно, мы супер сябруем, все такое, это найлепшие так само сябры у Варшаве. Вот, а лес больше, это были попойки в Минску, еще большесть была в Минску. На хорошем дворику. Да. И на третьем дворику. Ну, это был центральный, опошні месяцы. Перед моим переездом была это большесть моя майстерня. А твоя майстерня находилась поруч з центральним? Да, там, недалеко, так. Так само. Мы то у одно место, у інше. Ну і Збір, так само, бари розні. Вот. І з гэтых размоў творчих сяброўскіх паўстала шмат творчих ідэй, які реалізувалися? Ну, мои творческие идеи реализуются только през мои внутренние переживания. Так что я не думаю, что кто-то может на них так наоборот повпливати. Я не хочу нивелировать там некоторых творцов, конечно. Але вот мой погляд именно І гэта мы можем побачить у твоей выставе, которая недавно зачинилась у Midspace. Так. Была такая выстава. Мы же там с тобой и познакомились, по-моему, в Мите на Гаранте.
Ну, здається, да, На десь авторській там. Я не організації. пам'ятаю докладно, да, худший за все. Щось таке. Так само Мідспейс, прекрасна Цудоўная прастора. рисовка, простора. Вельмі шмат лекцый пра выяўленчае мастацтва, пра паэзію, там... Театральные, экспериментальные воркшопы так само. Ну, Гарольд, наприклад, вельмі раю наведаць раз на 2 месяцы адбываецца. Непаўторны опыт кожны раз як новы. Гаральд гэта святло. Гаральд гэта вельмі сумна і я Гаральд гэта нечаканая сустрэча. Гаральд гэта магчымасць адчуць сябе свабодным. Гаральд гэта вечарынка. Гарольд, это мытарство! Ну што, Гаральд ізноў 15 красавіка, 19:00. Дык вось, выставу Мідспейс ты там якраз закранаў тэму самоты і Ну, самоты, можна... самоты пустоти, самоты і внутренньої пустоти, Да, яка що я про самоту, да, це моя така, якби, зараз головна тема для праці. Вот. Чому? Чому самота? Адчуваєш некую... Тобі чогось це бракує в твоєму житті? Я б не сказав, що прям бракує, але є якби самота, це ж така штука, яка не тільки про фізичне, да, якби, відсутність людей в твоєму житті, да, там, кохання, наприклад, неважно, чого завгодно. Вот. Але ёсць якби у гэтай часткі адчуванне менавіта, да, што ты адчуваеш сябе самотным. І менавіта гэта якби моя галоўная такая частка даследавання, што у меня заўсёды па жыцці якби у апошніх там некалькі гадоў з'явілася такое сталое адчуванне. Того, что... Не у тебя заново. Ну, я разумею, конечно. Просто, что я это для себя выявил як галоўную, якби, такую тему для... Саморефлексии? Ну, так, можно и так сказать. Вот. Ну и працы, звязанные с этим, про что вы кажете? Да, у меня, я якби так патлумачыць гэта табе. Я якби стварыў... Я працую серверам, пачнем з гэтага, так? І спачатку я не зусім над самотай працаваў, калі я ось стаў рабіць такія вялікія там працы, якія я лічу у той ці іншай ступені канцэптуальнымі. Вот. Я пачаў зусім не з самот, але у пэўны момант прыйшоў да выніку, што трэба хачу працаваць менавіта з гэтай тэмай. І ў гэты момант якби я ўжо меў нейкую там тэхніку працы з наратывам у сваёй творчасці. І ў гэты момант я дастаткова абстракцыйна ствараю нейкія вобразы, якія адпавядаюць ці не адпавядаюць. Ну там фигурные постати, фигурные... Так, да, я... Фигуры есть, как бы, подобные на людей. Так. Я люблю фігуративну штуку, але я ствараю в образі там замкнутых ці незамкнутых памяшканняў. Да? Ствараю в образ нейкіх галінак, якія цягнуцца з табой. Яны пры гэтым нейкія такія штучныя заўсёды, по моему спрыманню. У Менску на агульнай выставе там нават гэтыя галінкі выйшлі па-за халсты. Так, да, я рабіў, типу, невялічкую спробу
Да, гэта ўсяго ўжо... Ну, гэта ўжо, типу, задача была экспазіцыі, да? Це ўжо трошку інше ўсё ж таки. Але, типу... Да, у мяне такія розныя вобразы ёсць, якія там я дастаткова абстракцыйным спосабам ствараю. Вот. Ну і потым іх спрабую развіваць. Але зараз вось гэтыя ўсе вобразы, яны трошку такім, типу, ўжо вычарпаная гэтая тэма. З менавіта гэтымі вобразамі. Для тебе? Да. Ну, гэта таксама звязана там з вопытам міграцыі, тому што мне зараз трошку іншая рефлексія адбываецца. Ну, як бы не трошку іншая, а просто, типа, новы перыяд трошку не атрымліваецца, як бы, вяртацца да таго, над чым я працаваў раней, напрыклад, вось такое, да? У меня такое заўсёды здараецца. У тебя зараз адаптацыя. У меня заўсёды, да. Ну да, у тым сэнсе, што гэта просто такая, да, і адаптацыя, але не толькі. У меня не першы перыяд. Памятаеш, я распавядаў, што я, типу, мне складана займацца прыблізна адной і той же тэхнікай, ну, доўгі час. І гэта таксама з гэтым звязана, да, што ты просто разумееш, што ты стагнуеш, вот, і трэба у нейкі бок адыходзіць, ну, таго, што на дадзены момент, да, адбываецца. Вот, і як бы... Але у меня ўсё гэта дастаткова такімі... І ты ўжо пакрысе робіш гэтыя справы, ці яны толькі ў тваёй галаве пакуль? Пакуль што, да, я б нават сказаў, што яны толькі пачынаюць з'яўляцца на дадзены момент в маёй галаве. Але я думаю, што ўжо, ну, я некаторую частку рэчаў, якія я мог адрефлексіваць, ужо адрефлексіваў і магу трошку рухацца далей. Але мне, честно, мне зараз складана нейкі там дакладныя фармулёўкі даваць, да? Я могу сказаць, што некалькі перыядаў было, калі мне, ну, мне было так жыццёва неабходна адрефлексаваць некаторыя рэчы, і я, як бы, гэтыя перыяды, яны скончыліся новымі перыядамі, як бы, працавітымі, да? Вот. Гэта заўсёды адбывалася ўсё. Я таксама пакрысе, як бы, ўжо наладоўваюся на новый период. Когда я уже докладно адаптуюсь, там, перебудую свой быт, там, все такое. Вот. Потому что еще такая, да, это еще девственная адаптация бывает. Кажешь, что ты не поспеваешь свою работу зробить? Так. Трошки есть. Так как у тебя такой темперамент, все-таки крыху дольше поробить, но ты не усидчивый уже. Ну, есть такое, да, у меня, типа, все супер дрозное. Бывает часами. Это моя такая особливость. Такое есть. Только какая твоя самая долгая праца была, какая самая хуткая праца? Не ведаю. У меня были накиды оголенные натуры, там я мог заробить там, за 5 секунд спокойно. Невеличкий линейный накид. Тобто Тимур Разнацька ти так само так зробив? Ну там я ще трошки по-іншому малював, але там, певне, там апошні 1,5 годи я менавіта ось там, хоч і за хуткі такі накиди. Да. Що ти там виражаєш ідеї, потім... Не, я просто типа накидываю и все. Как бы оно было цікаво по стилистике, по линии, по композиции. Вот в этом вся цікавость. Робиш собі такі визами. Да, великий. Ну, у меня звичайно, типу, тиждень, може, 2 сходиш на велику працю. І гэта не так, што ты там, як в офіс, по 5 гадзін, ой, по 8 гадзін 5 дзён тыдзень, да? Там так, што ты можаш прыйсці і загінацца в першы дзень, ні хрена не прабіць, а наступны дзень можаш там 12 гадзін рабіць. І там, мне, калі стабільна атрымліваць, реально стабільна, то гэта
я б сказав, 10 такої чистої праці, там 4-5 годин на день. Коли там самая стабильная такая. Коли не лічить то, що ти там подрихтовуєш лицовку, збираєшся з думками, збираєшся Ну, з типа того, там, да. Тому що більша частка часу Это коли стабильно. на це заходить. Коли я можу реально працювати. Кожен там день приходить в один той же час починати. А так, спокойно могу там тыднями сидеть, ничего не робить. Такое так само бывает. И это нормально абсолютно. Для нас такого. Ну вот. Ну, яким ти зараз етапі? Ну я зараз на етапі таким, що мені треба трошки адаптуватися знову ж. Подворунки. Конечно. Да, моих стажеров почти что нет, Варшава все ж таки не данный город, создан из Беларуси, из Минска. Вот, так что треба еще трошки устареваться финансово, морально. Я вожу все ж таки додать все ж таки крышечку олейной фарбы. Ничего почти не копая на лазурной постели. Давай вернемся до твоего найновшего проекта, який був опублікований. Це ілюстрації Тимура Куделича. Я читав пару перших сторонок, потому что называется «День неприбирания». Из того, что мне Тимур сказал, ён, коли писал 3-ю главу, то нават калі яшчэ з тобой не быў знаёмы, то думаў пра тое, што пісаў гэта тое, што ты намалюеш ілюстрацыі на гэтай главы. Так, Я все правильно называл. Вось, напрыклад. Что там отбываешь? Што ты хацеў выразіць гэтым, што там адбываецца, і як ты інтэрпрэтаваў, якія сродкі выкарыстаў? Ой. Ну, дзесьці я знаходжу там, як я гэта зразумею, як зразумела гэта пэўная колькасць людзей, там ёсць пэўныя прататыпы нібыта людзей. Не буду раскрывать, потому что не буду спойлерить. Правильно. Вот. Ну, тым больш, што гэта прататыпы, яны дастаткова як бы вузкаму колу будуць заўважныя. Але там, як бы, гэта прататыпы, на мой погляд, былі, я як бы ведаў гэтых людзей і просто пачаў тыпу маляваць як бы свае ўяўленні звязаны з гэтым, так бы мовіць. Вот. Да, і там ужо я выкарыстоўваў пэўныя свае як бы візуальныя штукі, да. Вось. На гэтым усё цалкам, я думаю. Не, ну, ты ж там распрацоўваў некалькі ілюстрацый. Ну так, там было 2 персонажа, типа, і я распрацоўваў як бы то, як я побачыў тэкст, і всё. Чаму ж я пагадзіўся? Ну, я намаляваў ілюстрацыю, всё. Зараз яны як бы ўжо у рэальнасці існуюць, выйшлі, так бы мовіць. Ну, ты тут выкарыстаў в основном толькі лінію, а інша ілюстратарка, якая тут, она працавала больш з колерам і плямай. Чаму ты выбраў менавіта лінію? Потому что для себя четко поделяют некоторые техники. У гэтым дастаткова прынцыпова. Яны могуць трошку змяняцца, я бы сказал. Так, или я для себя вырашаю, што гэта будзе графіка пэўнай тэхнікі, то гэта будзе толькі так. Вот. Толькі там пэўным способом. Не церпіш эклектыкі ў сваіх творчасці? Не то, я на самом деле сейчас крызис от этого всего. Просто что в певные моменты я отчуваю так, да, что мне не хапаю все ж таки на дадзены момент там, смелости чи чогось яшчэ зрабіць трошку пабунтаваць, да, мне там зручней вот так вот зрабіць. Вот я так и роблю. На гэтым усё цалкам, напэўна.
Як зараз твоє життя виглядає в порівнянні з Мінським? Ну, пакуль што адаптацыя ў міграцыі гэта дастаткова складана. Гэта вядзе за сабой крызы па ўсім фронтам, просто не зараз. Але як бы я спрабую не губляць сабе, ведаю. Працягваць займацца дзейнасцю сваёй, што вельмі важна. Самае галоўнае, напэўна, што чаго я хацеў бы. Бачу, паспяхова атрымоўваецца. Першае месяцы ўжо выстава. Ну, там все про знаёмства. Ну, да, гэта да, не да. значит, что гэта тому, что я вот ніякі там мастак і все такое, але ну просто пэўныя абставіны складваліся. Вот. Ну гэта супер, я как бы задаволена гэтым, конечно ж. Але вось як бы прабіцця там у нейкі польскі ці еўрапейскі, вот гэта, конечно, было б нашмат далейшым крокам для меня в этом сэнсе. Вот, потому что все ж таки беларускае, як бы ўсё гэта, яно не дома знаходзіцца, і з гэтым всем вельмі складана працаваць, потому что культура такая, як бы, штука не заўсёды Вакол цябе. не заўсёды як бы з грашыма, не ведаю. Не заўсёды можна на гэтым зарабляць грошы. А в эміграцыі так тым больш. Вот. Хацелася б, Трэба конечно. нейкі інстытуцыі для гэтага. А што Так, ты так. зараз думаеш про польскую культуру ці еўрапейскую культуру? Ты там в Словаччині быў, в Вільні быў, зараз у Польші? Ну, паўсюль складана, як так. Паўсюль складана, нет такого вот выпадку, калі типу, дзесьці там мастакі жывуць, типу, ці нейкія дзячыны жывуць супер, типу, без забот, так бы мовіць, да? Вот, паўсюль складана, і гэта адчуваецца. Вот, але гэта мяне натхняе, таму што ёсць над чым працаваць. Мы, конечно, с тобой можем про фарбы и розные вечность размовлять. Я задам тебе опошенное питание такое, может, предметное. Вот, что б ты пораил, ці сказал молодым мастакам, молодым першакурснікам мастацкіх вучэнняў ці вучняў мастацкай школы, які толькі пачынаюць іх свядома маляваць. О, Господи. Свядома маляваць. Як чалавек, які ўжо па-за вучэнні і існуе як мастак па-за вучобы, што б ты параіў? Ці што б ты сказаў больш? Ну, калі я маю права на гэта, то, напэўна, я параю просто... Я вельмі ідэалістычны у сваіх, як бы, поглядах на жыццё. Я параю без конца верыць у сябе і не здавацца ніколі, потому што, як бы, вельмі шмат чаго ў мяне атрымалася там у жыцці часамі, тому што я просто пастаянна займаўся сваёй справай, і гэта самае галоўнае у сваім жыцці, я думаю. Ну і гэта вельмі важна рэальна і дапамагае табе жыць і все такое. Вот. Так что нехай просто верить в себе. Наперед и только наперед. Да. Спроба не хвороба. Так. Показываем. Ну что, раз, два, три. О, нормально. Такое Прикол. Такие крышечку смазанные, как твои маленькие працы. ну типа того, да. А я подобна до белорусского живопису 70-х годов. Подписывайтесь на канал, ставьте подобайки, подписывайтесь на Серафима, корякайте, малякайте и
назірайце мастацтва. Так. Я мастак, я все роблю не так. Ну адкуль ж у мяне гэты красны петух?